На гэтым тыдні многія незалежныя СМІ паведамлялі пра сітуацыю беларуса, якога могуць пазбавіць статусу легальнага знаходжання ў Польшчы, бо ў дзяржаўнай установе ён выкарыстаў так званы пашпарт новай Беларусі. Дэмакратычныя сілы планавалі яго як альтэрнатыўны дакумент афіцыйнаму беларускаму пашпарту, але гэта хіба атрымалася не да канца. Пазней стала вядома, што сітуацыя насамрэч выглядала трошкі інакш. Малады чалавек проста пакінуў у дакументах пашпарт, нумар пашпарта гэтага, а ва ўпраўленні па міграцыі падумалі, што гэта сіні беларускі пашпарт, дзяржаўны, а чалавеку, які прэтэндуе на легальнае знаходжанне, на ўцякацтва ў Польшчы, нельга ездзіць у Беларусь па новыя дакументы. Але, тым не менш, дзякуючы гэтай сітуацыі стала вядома ад прадстаўніка так званага беларускага пашпартнага цэнтра, ён знаходзіцца ў Вільні, который выдае гэтыя пашпарты новай Беларусі, што дзякуючы гэтаму новаму чырвонаму пашпарту, ці як назваць гэты дакумент, людзі пабіраюцца шлюбам, перакрочваюць межы, таксама рэгіструюць свае аўтамабілі і нават у гэтыя пашпарты ставяць візы. Ці такая мелася быць задача гэтага дакумента, бо недавно таксама гучалі словы пра тое, што гэта насамрэч звычайны сувенір. У выніку што атрымалася? Пра гэта сёння я пагавару з палітыкам, лідарам еўрапейскай Беларусі Андрэем Саннікавым. Вітаю, спадар Андрэй. Добрый день. Вы называлі гэты дакумент у сваім фейсбуку на днях міжнароднай афёрай. І таксама цытату вам дам. Пакласці канец гэтаму можа прававая і судовая ацэнка дзейнасці арганізатараў, а не ўскліпы абдураных беларусаў. Чаму вы думаеце, што гэта міжнародная афёра? Ну, потому что немагчыма иметь легальный пашпорт. Просто немагчыма. Это были спробы не только з боку беларускай апозіцыі, былі розныя спробы. І гэта просто, сапраўды вялікая афёра, потому что давайте так скажем, что пачынаецца она нават не з таго, што нейкі сувенір выдаюць як пашпарт, а з таго, што збіраюць асабістыя дадзеныя. І куды эти дадзеныя ідуць, я не ведаю. І куды як імі карыстаюцца, я таксама не ведаю. Таму я не веру, што нехта ездзіў, нехта браўся шлюбам і штампы ставілі. Просто не веру. Я думаю, што гэта чарговая хлусня, якую мы шмат чуем ад офіса і ад людзей, якія займаюцца гэтай справай. Просто немагчыма легальна зрабіць пашпарт грамадзяніна за межамі краіны. Я думаю, тут першапрычына гэта грошы. Захацелі зарабіць, нешта такое беларусам прапанавалі. Беларусы ў складаным, вельмі складаным становішчы, але гэта не вырашэнне, гэта падманы, і гэта, я лічу, што гэта злачынства. Але офіс таксама тлумачыць, і людзі датычныя да гэтага пашпарту, што гэта не ўсё ж такі не копія беларускага пашпарту, нават не альтэрнатыўны пашпарт, што гэта проста дакумент, які пацвярджае ідэнтычнасць. Таксама, як ёсць розныя дакументы кшталту, там ёсць карта ISIC, дзякуючы якой можна зніжку атрымаць у аўтобусе студэнтам міжнародным. Умоўна кажучы, маё пасведчанне журналіста Радыё Свабода дазваляе мне таксама праходзіць бясплатна ў музей. Не, гэта іншае, давайте не будем так. Там что написано? Национальный пашпарт. Кто мае право писать национальный пашпарт? Держава. Национальный пашпарт может быть только один. И все. Это ніякіх выключэнняў немає, не было. Были спробы зрабіць таксама эміграцыі, таксама дысідэнты спрабавалі, нічога не атрымоўвалася. Адзіны пашпарт уцекача, гэта той жэнеўскі паспарт, які існуе трохі ў змененым відзе, а дагэтуль існуе. Але ж ніхто не будзе прызнаваць ніколі, я гэтага з першага дня кажу. Гэта не мэта сапраўды дазволіць беларусам і даць магчымасць беларусам атрымоўваць дакумент, які будзе выкарыстоўвацца як пашпарт. Некія іншыя мэты стаяць тыя людзі, якія гэтым займаюцца. Я лічу, што гэта сур'ёзнае злачынства супраць грамадзян Беларусі, якія апынуліся ў складанай сітуацыі. А ім прапануюць вось такія вельмі ганебныя схемы і даюць пэўную надзею. Нічога не атрымаецца з гэтага. Я зноў-такі паўтарусь, я не веру гэтыя сказкі, што нехта там ужо
і шлюбам пабраўся, і падарожнічае, і візы. Не можа быць так. Ну, магчыма, гэта звязана з тым, што не ўсе дзяржаўныя органы ў іншых краінах ведаюць проста, што гэта за дакумент, і не бачаць, ну, там ёсць біяметрычныя дадзеныя запісаны, ён выглядае, ў прынцыпе, паводле ўсіх гэтых нормаў ІКАО, хаця яны не прызнаваны як дакумент. І таму я бачу... Я думаю, у вас, я думаю, ёсць жэнеўскі дакумент, так? Не, я грамадзянін Еўразвязу. Ну, тыя, хто падарожнічае з жэнеўскім дакументам, жэнеўскім паспартам так званым, яны ведаюць, што нават гэты дакумент, які ўжо існуе колькі, 70-80 гадоў, ён выклікае заўсёды, амаль што заўсёды выклікае такое здзіўленне і вельмі добра правяраюць і тэлефануюць і гэтак далей, затрымліваюць людзей, ветліва просяць пачакаць, высвятляюць, што гэта за дзіва такое. Так што тое, што там нехта падарожнічае з гэтым фейкавым паспартам, ну я просто не веру в гэта. Это просто немагчыма. Гэта хлусня, давайте называць сваімі словамі все. Я просто бачу спецыфікацыю гэтага дакумента ад пашпартнага стола, і там сапраўды напісана, што гэта дакумент non-state, то есть не дзяржава яго выдае, і што гэта такі, ну скажем, неафіцыйны дакумент, які можа пацвярджаць ідэнтычнасць і ў пэўных сітуацыях дапамагаць. Вы нават такога як бы фармату не дапускаеце, што як бы тэарэтычна можа штосьці? Гэта ну ведаеце, нехта там будзе пацвярджаць маю ідэнтычнасць, нехта з Літвы, грамадзянін Літвы. Гэта злачынства, ведаеце, калі мы аддаём гэта злачынства супраць дзяржавы, не супраць рэжыма, рэжым знікне. Гэта злачынства супраць дзяржавы Беларусь, калі нехта з іншым грамадзянін іншай краіны будзе вырашаць нейкія нашы праблемы. Не, якія тычацца асабістых дадзеных. Яшчэ раз скажу, што вось гэтыя біялагічныя дадзеныя, якія збіраюць грамадзянін іншай краіны, ну як гэта можна ўвогуле дазволіць? Ну, гэтыя людзі, відаць, пагаджаюцца на гэтыя біяметрычныя дадзеныя, бо я таксама бачу, што людзі, калі атрымоўваюць пашпарт, яны падпісваюць, што яны азнаёмленыя з тым, што гэты дакумент не замяняе дзяржаўныя дакументы, што гэта проста па вялікім рахунку сувенір, і ўжо далей, дзе яны яго выкарыстаюць, ніхто не гарантуе. Так напішыце, што гэта сувенір. А што напісана? Зноў-такі паўтаруць. Нацыянальны пашпарт. Вот што напісана на гэтым дакуменце. Ну як успрымаць? Мы все подписываем некие домовы, ведаете, на 10-20 сторонок и не читаем их, потому что складано. А тут люди, ну, складана ситуация, сапраўды, все скончилось, треба ехать, треба там с родными сустракаться, а ничего не может выехать за межи, нават не ў бок России и Беларуси, а ў іншы бок за межи Еўразвяза. Ну, не, гэта, я лічу, что гэта такие вельмі брудныя гульні, і павінна быць пэўная адказнасць. А як, напрыклад, дакумент, які пацвярджае прыхільнасць дэмакратычным каштоўнасцям Беларусі, бо гэта таксама запісана ў спецыфікацыі гэтай чырвонай кніжачкі, што гэта як бы пацвярджае тое, што чалавек, умоўна кажучы, не лукашыст, што ён за дэмакратычную свабодную Беларусь. Добра, я прыхільнік дэмакратычных каштоўнасцяў ўжо шмат гадоў. Мне не патрэбен гэты паспарт, каб пацвердзіць мае погляды, так? Каб пацвердзіць маю пазіцыю. І я не буду гуляць у гэтыя махлярскія гульні. Ведаеце, а тое, што гэта кіруе грамадзянін іншай краіны, ну гэта ввогуле проста немагчыма уявіць сабе ў нармальнай краіне. Проста немагчыма. Спадар Андрэй, яшчэ одно пытанне. Скажыце, ласка, ці бачыце вы нейкія ідэальныя вырашэнні, калі б сапраўды гэты дакумент у нейкіх ідэальных умовах мог быць створаны, з кім трэба было б дамовіцца, ці ўсё ж такі гэта цалкам ілюзія? Немагчыма стварыць гэты дакумент. Ідэальнае вырашэнне зараз папрасіць прабачэння ў беларусаў, спыніць гэты ганебны праект, які, ну, можа быць, нехта там атрымаў нейкія грошы, але беларусы церпяць і будуць яшчэ цярпець ад гэтага махлярства. І патрабаваць, каб узнавілі всю працу по выдаче новых паспартоў беларусам за мяжой. Просто праз санкцыі, праз ціск, праз абмежаванне пэўных дзеянняў
рэжыму за межамі краіны. Гэта было бы выйсце, таму што сапраўды праблема сур'ёзная, і тыя, хто сутыкаюцца, а зараз яшчэ і запаволілі рашэнні па віду на жыхарства у шмат у якіх краінах, то гэта сур'ёзная праблема. І ніякі Лукашенко не мае права пазбаўляць грамадзянства і пазбаўляць пашпарта беларуса. Ён мае права, ён гэта зрабіў, налепіў свой герб, які не адпавядае, дарэчы, геральдыкі. Але ж пазбавіць грамадзянства і пашпарта ён не мае ніякага права. На гэта трэба звярнуць увагу. Гэтым шляхам трэба дапамагаць людзям, а не тым, што будуць даваць нейкія дакументы, якія могуць прывесці да вязніцы людзей. Дзякуй вялікі, спадар Андрэй. Я нагадаю нашым гледачам, што сёння маім госцем быў Андрэй Саннікаў, палітык і лідар еўрапейскай Беларусі. Дзякуй вялікі. Дзякуй. А зараз мой гость Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціханаўскай. Франак, вось Андрэй Саннікаў літаральна хвілін таму кажа пра тое, што гэты пашпарт міжнародная афёра. Мы даведаліся дэталі, што эта сітуацыя трошкі інакш выглядала ў Польшчы з гэтым хлопцам і пашпартам новым Беларусі. Але тым не менш, людзі падарожнічаюць з гэтым пашпартам, купляюць машыны, пабіраюцца шлюбам нібыта. Ці гэта вы не бачыце ў гэтым праблему? Бо ўсё ж такі гэта неафіцыйны дакумент. Ну, пашпарт не з'яўляецца падробкай. Гэта то, што называецца non-state ID. Дакумент выдадзены не дзяржавай, таму што і грамадскія арганізацыі, і міжнародныя арганізацыі выдаюць свае дакументы. Ёсць пашпарты свае ў Рады Еўропы, Еўрапейскага парламенту, і яны ўсе маюць абмежаванае выкарыстанне. Наш пашпарт, ён, безумоўна, дазваляе людзям галасаваць там на выбарах у каардынацыйную раду, карыстацца інструментамі лічбавай Беларусі, які распрацаваў Павел Лібер. Але ўсё, што тычыцца ўзаемадзеяння з іншымі ўрадамі, калі пашпарт выкарыстоўваецца, тут ужо трэба быць вельмі акуратнымі. І найважнейшае гэта празрыстасць, каб людзі, якія карыстаюцца пашпартам, яны абазначалі, што гэта non-state ID, неафіцыйны дзяржаўны дакумент. І ў парадку выключэння, безумоўна, людзей могуць прыняць гэты дакумент, а могуць не. У Еўрапейскім Саюзе вельмі зарэгуляваная гэтая прастора, і там, хутчэй за ўсё, вас папросяць нейкі іншы дакумент. Але часта могуць людзі пайсці насустрач, ці арганізацыі пайсці насустрач, калі вы патлумачыце, што у вас няма іншага дакумента, альбо пратэрмінаваны пашпарт, альбо вы палітычны ўцякач. Таксама пашпарт можа дапамагчы як дадатковы дакумент. Напрыклад, калі людзі падаюцца на міжнародную абарону, як дадатковы дакумент, яны паказваюць, што ёсць новы беларускі пашпарт. Гэта значыць, што чалавек меў беларускае грамадзянства, там асабісты нумар з беларускага пашпарту. Значыць, што яго ёсць ВНЖ на тэрыторыі Еўразвязу. Нельга атрымаць пашпарт без легальнага статусу ў краіне, дзе ты яго атрымліваеш. І гэта значыць, што чалавек прайшоў верыфікацыю. То бок гэта такая базавая верыфікацыя чалавека. Але я не веру там у гісторыі, што людзі купляюць там машыны, ходзяць у банкі. Я думаю, што это ўжо міфатворчасць. Але ў нейкіх базавых побытавых рэчах, безумоўна, можа дапамагчы. Таму што тэхнічна, нават калі паліцыя, там, не ведаю, у Люксембургу, вас спыніць, адскануе чып на гэтым пашпарце, вось гэты чып, ім высветліцца у вас ваш увесь прафайл. І мясцовыя, і міжнародныя, якія у вас дакументы ёсць, таму што пашпарт жа электронны. Пашпарт, гэтая кніжка толькі папяровая версія, але ўсё захоўваецца ў электроннай версіі, і яно будзе сінхранізавана з іншымі еўрапейскімі дакументамі. Таму, калі, напрыклад, у вас няма зусім ніякіх дакументаў, лепш мець хоць такі, але галоўнае скажыце, што гэта не дзяржаўны пашпарт. Калі вы сказалі, выразна прагаварылі, што гэта выдадзены кабінетам, не дзяржаўны пашпарт, калі вы адкрыты ў сваіх адказах, ці пісьмова, ці вусна, то да вас не будзе ніякіх пытанняў. І хутчэй за ўсё, у горшым выпадку вас папросяць проста іншы дакумент. Запытаюцца, ці ёсць у вас там ці пашпарт замежніка, ці пашпарт уцекача, ці там беларускі пашпарт выдадзены Рэспублікай Беларусь. А вы ўпэўнены, што ўсе людзі разумеюць гэта, хто атрымлівае такі пашпарт? Пры атрыманні пашпарту людзі падаюць заяўкі і падпісваюць спачатку электронны дакумент, а потым пры здачы біяметрыі, калі фізічна трэба прыйсці пацвердзіць сваю асобу, ўжо пасля ўсіх верыфікацыяў, тады чалавек падпісвае фізічна гэты дакумент, што ён не з'яўляецца трэвел-дакументам, што ён не з'яўляецца афіцыйным state-issued пасведчаннем асобы, і што чалавек абавязуецца не злоўжываць гэтым дакументам. І, канешне, мы просім, рэкамендуем не злоўжываць. А калі дзесьці ён можа дапамагчы як дадатковы дакумент,
вось менавіта не дзяржаўны дакумент, то просто вельмі акуратна і будьце празрыстыя. І мне здаецца, што ўжо там больш за паўгода выдаюцца дакументы. Я таксама маю гэты дакумент, але, напрыклад, калі я сам ім карыстаюся, я вельмі выразна абазначаю прыроду гэтага дакумента, што да Рэспублікі Беларусь ён не мае дачынення. І гэта здымае ўсе пытанні. Пакуль што гэты пашпарт экзотыка, але ён мае такі беспрэцэдэнтны сам па сабе статус, таму што гэта, напэўна, першы дакумент, выдадзены па стандартах ІКАО, біяметрычны дакумент. Таму што ёсць шмат урадаў выгнання, ёсць ічкерыйскія пашпарты, ёсць тыбецкія пашпарты, ёсць розныя арганізацыі міжнародныя, якія выдаюць пашпарты. Але так, каб выдаваць біяметрычны дакумент электронны, як зрабілі гэта мы, такое ніхто не рабіў. Гэта павялічвае шансы на прызнанне, але ўсё роўна гэты пашпарт застаецца экзотыкай. Я думаю, што зойме яшчэ час, каб нейкі легальны статус ён набыў, тым больш зараз мы фокусуемся не на прызнанні нашага пашпарту. Мы зараз фокусуемся на пашпартах замежніка. Мы ў першую чаргу хочам вырашыць у ўсіх краінах еўразвязу пытанне выдачы пашпартоў замежніка і прызнання пратэрмінаваных пашпартоў, і ўжо большынёй краінаў еўразвязу гэта ёсць. Я думаю, калі мы гэту працэдуру скончым, у нас будзе больш часу, каб заняцца прызнаннем ужо новага беларускага пашпарту. Франк, ведаеш, у вас мала часу. Два кароткія пытанні. Скажыце, ласка, а вот вы паказалі свой уласны пашпарт, а дзе вы яго выкарыстоўваеце, пашпарт Новай Беларусі? У нейкіх там побытавых рэчах, калі трэба там у гатэлі там асабістыя дадзеныя, напрыклад, калі збіраюць, і ім трэба асабістую анкету, якую яны перапісваюць з дакумента, прыкладваецца гэты пашпарт да чып-рідера у гатэлі і счытваецца ўся анкета чалавека, дата нараджэння, імя, прозвішча. Вось, а потым ты гэтую анкету ўсё роўна падпісваеш фізічна, так? То бок замест таго, каб рукамі гэта ўводзіць, электронны пашпарт, ён дае магчымасць эту анкету запоўніць аўтаматычна. Вось, але я не падарожнічаю з гэтым пашпартам, у мяне ёсць літоўскі пашпарт. Я думаю, што, магчыма, людзі ў такіх безвыходных сітуацыях, у якіх няма ніякага дакумента, яны спрабуюць выкарыстоўваць гэты пашпарт, і мы рэкамендуем гэтага не рабіць. Таму што наяўнасць новага беларускага пашпарту, яна ніякім чынам не вызваляе ад адказнасці легалізавацца і атрымаць дакументы. І ў Літве і ў Польшчы, дзякаваць Богу, ёсць дзейныя рашэнні, як гэта зрабіць афіцыйна. У Польшчы і Літве, я думаю, што найменшая праблема. Ёсць шмат краінаў, дзе няма легальнага рашэння для беларусаў, і там мы прапаноўваем, сярод іншага, гэта частковае прызнанне нашага пашпарту як дадатковага пасведчання. Дадатковага пасведчання пры адсутнасці іншых дзейных фізічных дакументаў пацверджання асобы. Франк, і самае апошняе. Скажыце, а чаму вы не можаце, або што вам замінае сказаць, што гэты праект, напрыклад, не ўдаўся, калі вы столькі часу, 2 гады, здаецца, немагчыма давесці яго да канца, бо такія людзі, як Саннікаў, кажуць, што гэта проста немагчыма, бо гэта дзяржава выдае пашпарты. І гэта будзе фактычнае капіяванне, а значыць парушэнне, калі яго пачнуць прызнаваць іншыя дзяржавы. Я нагадаю, як гэта пачалося. Гэта низавая ініцыятыва. Да нас прыйшла група гісторыкаў, актывістаў, палітыкаў з гэтай прапановай зрабіць дакументы. І спачатку это была як прапанова сімвалічных дакументаў, але потым мы пачалі вывучаць гэтую тэму. І мы паглядзелі, што ў прынцыпе мы можам змагацца за пэўны легальны статус для гэтага дакумента. Усё выйшла знізу, у нас не было на гэта ні планаў, ні рэсурсаў на рэалізацыю, але гэтая ініцыятыва вырасла. Людзі выказалі жаданне, цікавасць. Многія людзі сказалі, што нават сімвалічны дакумент ім прыемна мець, каб не мець такую залежнасць ад лукашэнкаўскай Беларусі, якая пазбаўляе дакументаў, якая выдае пашпартны дэкрэт, якая рэпрэсіі праводзіць. А гэта такі дакумент эпохі, які паказвае вось гэтую складаную долю беларусаў цяпер, якія апынуліся без уласнай дзяржавай. І нават калі ён не будзе прызнаны, ён мае ўсё роўна сімвалічную роль. Тое, што нават у выгнанні, нават адарваныя ад сваёй зямлі, мы ўсё роўна маем дакумент, які паказвае, што мы не страцілі сувязь з Беларусю. Так, у мяне можа быць літоўскі дакумент, у кагосьці польскі, у кагосьці нямецкі, але у нас ўсё роўна ёсць дакумент, які паказвае, што я беларус, нават калі не мае практычнага выкарыстання. Але мы бачым, што ёсць шляхі, у тым ліку для абмежаванага легальнага прызнання. Проста гэта зойме час. Таму што, напрыклад, калі казаць пра ААН ці ІКАО, гэта вось год
напрыклад, займае толькі раз на год збіраецца гэтая камісія, якая гэта разглядае. Там трэба падрыхтаваць вялікі пакет дакументаў. Зноў жа, у нас абмежаваны час, і няма рэсурсаў, каб гэтым займацца. Таму мы не спяшаемся з прызнаннем, мы працуем над тэрміновымі справамі. Пашпарты замежніка гэта найбольш тэрміновыя цяпер для бальшыні беларусаў. Гэты пашпарт ён выконвае сваю ролю. Нават палітычна ён нагадвае і расказвае свету пра праблемы беларусаў. І мы нават такое робім. Мы кажам, бачыце, у нас ёсць такі пашпарт. У вас ёсць пашпарт замежніка. Вы можете альбо наш прызнаць, альбо выдаваць пашпарт замежніка. І замежныя ўрады яны кажуць, давайте мы тады лепш пашпарт замежніка пачнем выдаваць. Яно ўсё роўна прыцягвае ўвагу да праблемы. І гэта таксама мае вялікае значэнне, гэта паскарае вырашэнне легалізацыйных пытанняў беларусаў у свеце. Дзякуй вялікі, Франак. Я нагадаю, што маім госцем быў Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціханаўскай.